Паспрабаваў перабегчы дарогу і трапіў пад колы. Напярэдадні ў Гомелі ў ДТЗ пацярпеў 84-гадовы мужчына. Пенсіянер, ігнаруючы пешаходны пераход, перасякаў праезную частку. У выніку з траўмамі апынуўся ў бальніцы. Усяго ж у рэгіёне за суткі зарэгістравана больш за 30 ДТЗ. У прычынах такой статыстыкі разбіраўся наш корэспандэнт Аляксей Нямкевіч. Нягледзячы на тое, што зараз не гадзіна пік, дарогі ў горадзе свабоднымі не назавеш. Гэта не дзіўна. 558 тысяч адзінак аўтатранспарту зарэгістравана ў рэгіёне. З іх трэцяя частка прыпадае на Гомель. З такой колькасцю машын расце і верагоднасць ДТЗ. Для таго, каб разабрацца ў іх прычынах, у абласной ДАІ створана унікальная праграма. Яна дазваляе праводзіць аналіз ДТЗ і шукае ачагі аварыйнасці. Мы можем посмотреть наиболее аварийные и опасные места уличной дорожной сети города Гомеля. Вот получается у нас Речицкий проспект. Вот. Где у нас выделена цветограмма более красная. Это наиболее сложное место. Мы можем просмотреть, с чем это было связано. На подставе гэтых дадзеных супрацоўнікі ДАІ вызначаюць найбольш аварийные месцы у городе. Менавіта туды отправляются экипажи ДПС. Акрамя таго, праграма дапамагае ў арганізацыі дарожнага руху, напрыклад, на якой вуліцы лепш усталяваць светлафор або падземны пераход. Введено в эксплуатацию 3 подземных пешеходных перехода. Улица Барыкина в районе кинотеатра «Октябрь», на улице Барыкина в районе 3-й школы, на улице Интернациональной в приближении с пересечением улицы Фрунзе. Означаем, что застерегчи пешеходов – одна из основных задач, бо самая распаўсюджаная ДТЗ – наезд. И галоўная причина – высокая хуткасть. Только на гэтым участку на центральной улице за сутки радар фиксуя больше за сотню порушений. Места концентрации ДТП, где причиной являлась именно скорость, мы устанавливаем мобильные датчики контроля скорости, для того, чтобы водители снижали скорость и проезжали безопасно этот участок. В настоящее время в Гомельской области функционируют 4 мобильных датчика, которые постоянно меняют свое местоположение. У пачатку навучальнага года особливая увага до бяспеки дзяцей. Перед занятками каля школ усталявали перасоўныя камеры фиксации хуткасти. Усе гэтыя меры павінны зрабіць дорогу больш бяспечнай. Наколькі яны эфектыўныя, пакажа час. Алексей Немкевич, Александр Харлампаў, телерадиокомпания «Гомель».